шановні глядачі. З вами Олександр Кнурович і «Атмосфера». Кока-кола подорожає у Білорусі. Яе планується пласти спеціальним акцизом, як бензин або цигарети. Як вам такі новини? Що ж гэта робиться? Ви увогуле хрещені? А яшчэ цена на калій упала у 2,5 раза. МАЗ жор яшчэ 450 мільёнаў, і дзяржаўныя СМІ вытраслі з бюджэту дадатковыя амаль 100 мільёнаў рублёў. І яшчэ удыхніце паветра. З 460 пунктаў вакцинацыі ад ковіду звесткі наконт колькасці прышчэпленых беларусаў скажаліся у 40% выпадкаў. Адкуль мне гэта вядома? Запарце гарбаты, зрабіце канапку з чым смакуе. Сядьце як найямчэй і возьміце за нешта як наймацней. Сёння нам ёсць што абмеркаваць. Паехалі. Дзе ж я вычытаў усе гэтыя жахі? Я мушу выказаць падзяку спецыялістам Белполу. Людцы, вы сапраўды малойцы. Брава! Здымаю капелюш. Менавіта дзякуючы вашым намаганням Белсат займеў надзвычай цікавы дакумент. Высновы аб выкананні дзяржаўнага бюджэту за 2023 год. Падрабязная справаздача. Колькі сабралі і колькі выдаткавалі. Аўтары 100-старонкавага дакументу эксперты камітэту дзяржаўнага контроля. І ведаеце што, дарагія мае? Я на другой хвіліне выдання мушу, просто абавязаны, другі раз кагосьці пахваліць. І пахваліць зусім шчыра. Оказывается, тое, што нашыя чыноўнікі самага высокага рангу паводзяцца як, скажам так, дзіўна яны паводзяцца, прыдуркавата. Дык вось гэта толькі шырма, верхавіна, гульня. Прынамсі ў КДК сядзяць сапраўдныя прафесіяналы, дасведчаныя людзі, якія цямяць вельмі добра. І вось гэты дакумент напісаны ў найвышэйшай ступені якасна. Там ёсць усё. Дакладныя паказнікі, параўнанне планаў і фактаў, разбор на складнікі і аналіз звестак у дынаміцы. Яны малойцы. І ў мяне толькі адное пытанне. Людцы, з такімі здольнасцямі да аналізу, што вы робіце ў гэтай структуры? Бо вашу 100-старонкавую працу адрасат не дачытае да 5-й старонкі. Заблытаецца, знервуецца і кінь. І ніякіх высноў з напісанага ніхто ж і не зробіць. Змарнуецца ваша праца. А шкада. Ну добра, давайте пробежимся диагонально по документе, по нашим графам Монте-Кристо, Ганне Каренінай, а може і по диким полюванні короля Стаху в одним флаконе. Разгорт. Першая сторонка. Тут у нас базовые параметры, на якія разлічвалі ў 23 годзе. І ў цэлым по цэлі. Прагапілі толькі з курсам долару. Хацелі 2,9 у сярэднім на год, атрымалася 3. Непрыемна, але і не смяротна. Ну і нафта. Нафтачка. Паводле плану расійская мелася каштаваць $80 за барель. Атрымалася ж усяго $63. Для нас добра, для Расіі не вельмі. Памятаеце, калі заходнія краіны увялі столь цэнаў на расійскую нафту, $60, у Крамлі смяяліся. Маўляў, не будзем выконваць. Фактычна ж, $63 у сярэднім для года. Працуюць санкцыі. Але перагарнем старонку. Які непрыемны выраз. Перагарнем, што ў нас тут? З 5 асноўных параметраў прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця ў 2023 годзе выкананых, як думаеце, колькі? 3. І нявыкананых 2. Лік пакуль на карысць галоўчынкі, але штось не надта пераканаўча. Праўда ж? Выкананае. Рост ВУП, доходаў, інфляцыя. Ну, допустим. З чым жа далі маху? Інвестыцыі. Не дабралі 2 мільярды 300 мільёнаў. Гэта шмат. Хацелі плюс 22,3%, атрымалася толькі 14,8%. І вось тут проста ў дакуменце напісана. Гэта не дазволіла кампенсаваць правал 22-го і 21-го. Тады былі мінус 19 і мінус 5,5%. Дзіўная шчырасць. Мо Чалы пісаў начамі. Ну і далей напісаныя прычыны недастатковых паказнікаў. Гэта ввод жытла. І гэта праўда, мы гэта фіксавалі. Ну і яшчэ не запусцілі новыя інвестпраекты. БНБК і азотны комплекс. Непрыемна. Асабліва з БНБК. Я нагадываю, гэта стварэнне збеглага прэзідэнта Кыргызстану, які ў нас хаваецца, і Надзечкі Каткавец. Гэта прадпрыемства мусіла на ўсю моц генераваць прыбытак, акупляць выдаткі, здзяйсняць новыя інвестыцыі. Але ў 2023 годзе няўдача. У сярэдзіне года пайшлі на паклон да Лукашэнкі. Дай яшчэ грошы. Ён, Лукашенко, моцна тады, памятаю, знерваваўся.
хваляваўся нешта, як быццам першы раз. Але, як бачым, даў. Ну і прамахнуліся яшчэ з ростам экспарту. Хацелі вырасці на 5,5%, а выраслі толькі на 2,1%. Нейкія непрыемныя людзі гэта пісалі. Зануды нейкія. Так, Роман Александрович, бачце, наважыліся паказаць, што і фінансавае становішча прадпрыемстваў крыху пагоршылася. Крыху? Крыху гэта на 14%. Гэта $500 мільярда. Не дабралі прыбытку. І пасля яно далей напісана. Гэта адбілася на тым, што не дабралі мы і падаткаў на прыбытак. У першую чаргу у буйных прадпрыемствах. Энергетыца, нафтавыя і калійныя. Нармальна аўтары гэта рэжуць спраўду матку. Гэта я вам скажу нават і не Кныровіч, які тут у нядзелю здзекуецца ў рэжыме зноў у нашай зале. Гэта яшчэ сур'ёзнейшым будзе. Але паглядзім на трэцюю старонку. Тут у нас таксама хораша. Прафіцыт бюджэту у нас ёсць, але ў 2019 было значна весялей. Мы пакуль яшчэ вельмі не тамака з пункту гледжання прыбыткаў і выдаткаў бюджэту ў адносінах да ВУП. Гартаем далей. Старонка 4. Выдаткі бюджэту адносна ВУП. Хацелі ўлезці 29%, але перавыканалі 29,5% і зноў няўдача. А вось доля выдаткаў у бюджэце на сацыяльныя артыкулы. Адукацыю, ахову здароўя, спорт, культуру, сацыяльную палітыку і гэтак далей. Яна ж мусіла расці, а яна ў нас таго падае. Было ў 2021 годзе больш за 45% бюджэту. Цяпер 42,2%. Гэта як жа? А гэта як у нас на 5-й старонцы. Тут жа ўсё зразумела. Цяпер усе гэтыя выдаткі на мінімальным за 3 гады ўзроўні. Вось такая чыстая і непрыемная праўда ад спецыялістаў КДК. Менты і войска, яны ж важнейшыя. Выдаткі на іх растуць значна хутчэй, чым на адукацыю. То бок вось тут адкрыта напісана, хто разіме важнейшы. Менты з пракурорамі ці дактары з настаўнікамі. Уважліва чытаючы дакумент далей, на кожнай старонцы мы бачым адлюстраванне менавіта гэтай карціны. Але не толькі. То тут, то там, як грыбы пасля дажджу ў Нарыбоцкай пушчы, выскокваюць з тэксту лічбы, якія чамусьці не спяшаюцца агучваць у лукашэнкаўскім тэлевізары. Старонка 13. Тут у нас пра тое, што падатку за здабычу прыродных рэсурсаў не дабралі на 22%. А як гэта так? І адказ. У сувязі са сніжэннем цаны рэалізацыі калійных угнаенняў. Так і напісана. Чакалі мы $470 за тонну, а атрымалася $188,4 за тонну. Як вам? Нармальны такі промах? У 2 разы з паловай. Ну, уявіце, хацелі вы прадаць кватэру за 100 000. Планавалі, грошы ўжо збіраліся патраціць, а выйшла ўсяго 40 000. Такі вы прагназіст няздара. Я нагадаю, калі складаўся прагноз на 23, Лукашенко тады распінаўся, як усяму свету не стае беларускіх калійных угнаенняў праз вайну, у якую ён жа сам і улез. Тады была часова высокая спекуляцыйная цана. Яна даходзіла до $1200 за тонну, такія пікі. І вось мы амаль яе і заклалі ў прагноз. Хацелі зарабіць, але рынкі, як ім і належыць, супакоіліся. Лагістыка для Беларусі падаражэла і кідай выкручвае рукі. $188. І сёлета сітуацыя яшчэ горшая. 2 тыдні таму мы праз гэта казалі. Але пачытаем далей. Старонка 28. Ай, мамачка, тут жа адкрытым тэкстам напісана, што МАЗ давялося ратаваць летась. Памятаеце, Лукашенко ныў на нарадзе. Вы ж, маўляў, абяцалі, і зноў па грошы прыйшлі. Не дам, яны народныя. Ну вось так напісана. Даў як міленькі. І сума напісаная. 450 мільёнаў рублёў. Ну а чаго? Нам не шкада. Для справы ўсё ж. Хай згараць. 450 мільёнаў. Хіба ж гэта грошы? І тут жа далей нетры нежы. Былы слаўкалі. Ну, памятайце, сябар Міша з Майбахам, які ў нас за кітайскія грошы будаваў другі калійны камбінат. І кудысьці ён прапаў. Ну дык вось, давялося кінуць туды 90 мільёнаў рублёў з бюджэту на затыканне дзірак. І ў Светлагорскі ЦКК яшчэ адзін гонар краіны, унікальнае прадпрыемства. У яго кінулі 186 мільёнаў рублёў. Не на пашырэнне вытворчасці, не на захоп новых рынкаў.
на затыканне дзірак. На 29-й сторонце рассказано, што Амкадор ужо пратэрмінаваў платы на 15 мільёнаў рублёў. Іншае прыватнае прадпрыемства ўжо было банкрутам, але гэта ж Шакутін, яму ж можна даіць бюджэт. Праўда? Ох, на гэтай жа 29-й сторонцы спіс 18 прадпрыемстваў, якія не выканалі умовы атрымання дзярждапамогі. Малочныя і мясакамбінаты, МАЗ і Бабруйска-Грамаш, Камволь і Віцебздрэў і ўсе. І крыху ніжэй выніковая пастанова. Што з імі за гэта зрабілі? А нічога. Ну вось проста. Нічога. Саўмін пастанавіў прадоўжыць дзяржаўнае падтрыманне гэтых прадпрыемстваў. Не, я не пажартаваў, я не здзекуюся. Так і напісана. Умовы прадпрыемства не выкананыя, але падтрыманне працягне. На 31-й сторонцы пазначана, што вось такое выкідванне грошай у бок дзяржпрадпрыемстваў хацелі ўмясціць у 4,7 мільярда рублёў. Але не атрымалася. Выкінулі 7,2 мільярда. Нормально так, недзе знашліся лішнія 2,5 мільярда рублёў на гэтыя мэты. Вашы 2,5 мільярда. На 33-й сторонцы зусім веселуха. Ай, наны. Што вось гэта значыць? Давайте распавяду по-беларуску. Прыклад. Віцебскі аблвыканкам засоўвае 34 мільёны рублёў у статутныя фонды аграпрадпрыемстваў для авансавання выплаты заробкаў працаўнікам пад будучыя пастаўкі перапрацоўнікам. Гэта значыць, у гаспадарках няма грошай на заробак. І банк не варыянт. Яны ўжо ў даўгу, як у шаўку. І вось выканкам пад выглядам унёску ў статутны фонд засоўвае туды грошай на заробак. Раскажаш, каму не паверць жа. На 44-й сторонцы опісана, колькі дзяржбюджэту каштуе прапаганда ў СМІ. Хацелі выдаткаваць 162 мільёны рублёў на грышу і тура, але не хапіла. Давялося накінуць яшчэ крыху, больш за палову, яшчэ 96 мільёнаў. Даюць жа там цяпер вуглю. Дробнага, але шмат. Рэдактары бясплатна не засядаюць. Ну і трохі не пра грошы. На 42-й сторонцы чароўна. Паводле вынікаў праведзеных захадаў вызначана, што 185 з 460 пунктаў вакцынацыі, правереных на пачатак жніўня 23-го, давалі недакладныя звесткі пра колькасць прышчэпленага насельніцтва. Но тут усё як мае быць. Прыпіскі, скажэння, карупцыя. Усё як мы любім. І пра Кока-колу. Пра гэта на 12-й сторонцы. І забораста так. Там адкрытым тэкстам напісана, што для паляпшэння стану бюджэту прапаноўваецца абкласці акцызамі шкодныя прадукты. І ў прыватнасці з высокім утрыманнем цукру, напрыклад, Кока-колу і фанту. Наогул, аўтары цалкам справядліва сцвярджаюць, што калі гэтыя захады прымусяць вытворцаў пашырыць лінейку ў бок здаравейшага асартыменту, а спажыўцоў зменшаць спажыванне усялякай дрэнні, калі яна дасць пазітыўныя эфекты для бюджэту і для здароўя насельніцтва, то можна пашырыць абсяг яе выкарыстання і абкладаць дадатковымі зборамі і чыпсы, і маргарын. Дарагія гледачы, вы, магчыма, усміхнецеся, але ж гэтая прапанова выдае ў аўтарах зусім разумных, разважлівых людзей. Як не дзіўна гэта гучыць. Дзіўна толькі, што Кока-кола да гэтага часу не падаражэла адсоткаў гэтак на 20. Відаць, супраціўляецца лідар рынку. Дакумент вялікі і дакумент сумленны. І кожную яго старонку можна чытаць з захапленнем. Гэта песня. Песня пра марныя высілкі і выкінутыя ў прорву мільярды народных грошай. Пра комплексы і фантазіі людзей адказных за пастановы наконт таго, як выдаткоўваюцца народныя грошы. І песня гэта сумная, вядома. Усё магло быць значна лепш. Але ёсць у мяне і надзея. Надзея на такіх людзей, якія змаглі зрабіць магчымую публікацыю гэтага важнага дакументу. І вядома ж на тых, хто яго пісаў. Яны малуюцца, сапраўды. Гэтую энергію даў мірнае рэчышча. Вельмі хочацца дажыць да дня, калі прафесіяналы ў Новай Беларусі будуць не ваяваць з дурасцю і невуцтвам, а сапраўды працаваць на нашу будучыню. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнурович. Убачымся праз тыдзень.